Горад ці вёска? Конечно, город. Сапраўдны город вясковага типа. Дранікі ці боршч? Борщ с драниками. Вышыванка ці кашуля? Так, ну тут які дзень як пойдзеш калі. Як на свято, так можна вышыванку, як на работу, так у кашулі ідзі. Мерч першага ці піджак? Піджак з мерча першага. Танцы ці песні? Ну, конечно, песни с танцами. Ой, ну ж якія танцы без песен. Рэпетыцыя ці рыбалка? Да, конечно, репетиция. Шашлычок ці тваражок? Ой, як у пост, дык тваражок, як не у пост, дык шашлычок. Хата бацькоў ці санаторый? Ну, конечно, у хаце бацькоў ёсць не адзін санаторый у агульнай нашай хаце бацькоў. І напаследак, вашы пажаданні падпісчыкам раённай газеты «Городскі вестнік». Городскі вестнік, наша паважаныя сябры, усе падпісчыкі, усе, хто падпісаны, хто выпісвае газету, выпісвайце і далей, гэта нармальна, гэта класна, бо лепшай газеты няма. Таму добрага настрою ўсім, шчасця, здароўя, Віталь Карпанаў, ансамбль «Дразды».